Еўрарадыё.фм. Усім прывітання, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. Праваабарончая арганізацыя «Офіс па правах людзей з інваліднасцю» надоечы падвяла вынікі вялікай кампаніі «Парадак 50». І сёння намеснік дырэктара офісу па правах людзей з інваліднасцю Михаил Маскевич будзе падводзіць гэтыя вынікі кампаніі у нас у эфіры. Прывітанне, Михаил. Добрый день. Давайте спачатку распавядзем нашим слухачам і гледачам, таму што нас можна глядзець у Фейсбуку, ВКонтакте, Одноклассниках і на канале YouTube. Вось, што такое ввогуле повестка 50, парадак 50? Ну, лепш называць повесткі 50. Чаму адразу 50? Там ад колькасці артыкулаў Канвенцыі па правах людзей з інваліднасцю. Повестка. Глядзіце, гадоў так з 20-30 таму назад у Заходняй Еўропе, улічваючы іх структуру адміністратыўнага падзелу, было пастаўлена пытанне, якім чынам мы можам інтэграваць думкі і розныя памкненні людзей з інваліднасцю адносна мясцовай палітыкі ў дачыненні да іх. І тады паўстаў вось гэты лозунг, які суправаджаў таксама нашу кампанію «Нічога пра нас, нічога для нас без нас». Аб чым гэта кажа? Кажа аб тым, што людзі з інваліднасцю не павінны з'яўляцца аб'ектам дапамогі. То бок людзі з інваліднасцю у стане самі сабе казаць, якім чынам ім патрэбна дапамога і ў якіх менавіта сферах яны адчуваюць дыскрымінацыю ці парушэнне сваіх правоў. І што вельмі трэба зазначыць, тое, што сама Канвенцыя па правах людзей з інваліднасцю, якая была ратыфікавана і падпісана ў 2016 годзе Беларусю, яна кажа аб тым, што рэалізацыя правоў і свабоды людзей з інваліднасцю магчыма па першую чаргу праз уключэнне, інтэграцыю чалавека праз мясцовую супольнасць. Проста інваліднасць, яна даволі шырокая тэматыка. Ну, то бок, да прыкладу, чалавек, які нарадзіўся з ДЦП, і там з частковай стратай інтэлекту, дыябетык да першай катэгорыі і чалавек на вазку, які меў вопыт жыцця без інваліднасці. Гэта проста прорва, іх адрознівае вялікая колькасць вопыту, звычак, культуры, камунікатыўных навыкаў і гэтак далей. І таму менавіта дзяржаўная праграма, якая б яна не была дакладная, на ўвесь нацыянальны ўзровень даволі цяжка прадугледзець усе гэтыя акалічнасці, усе патрэбы зазначыць. І у вось тых краінах, па-першае, гэта Каралеўства Данія, Еўрапейскі дом з'яўляўся партнерам нашай кампаніі. Там была вось прапанаваны такі інструмент фарміравання мясцовай палітыкі, дзе людзі самі фармуюць, што будзе рабіць дзяржава, па першую чаргу мясцовай улады, у дачыненні да людзей з інваліднасцю. І то бок, сэнс заключаецца ў тым, што самі людзі з інваліднасцю, іх атачэнне, то бок, у першую чаргу родзічы, сацыяльныя супрацоўнікі, прадстаўнікі мясцовай улады, бізнес, рэлігійныя арганізацыі рознага канфесіі сядаюць разам і распрацоўваюць па адпаведнай метадалогіі, пра якую, можа, скажу троху пазней, вось гэты план, дзе зазначаюць праблемы, дзе абазначаюць мэты, задачы, мерапрыемствы, крыніцы фінансавання і зазначаюць паказчыкі рознага крытэрыю, калі яны могуць сказаць тое, што мы дасягнулі мэты, ці мы дасягнулі мэты там на 50%. То бок, ось гэта так і называлася мясцовая павестка, local agenda, локальная аджэнда, калі можна так сказаць. І гэты вопыт цалкам быў перанесены потым у Польшчу нашымі другімі, можа, партнерамі з фонда ТУС з Варшавы, якія рабілі ў 5 муніцыпалітетах, 5 гмінах падобнага кшталту кампанію. І пасля падпісання канвенцыі для нас стала мэтазгодным, скажем так, і вельмі своечасовым распачаць гэтую кампанію, і выбіралі мы суадносна сваіх партнераў, тых, якія мелі вопыт. І, безумоўна, нічога нельга проста ўзяць і перанесці з Даніі, гэта 100%, нічога тут працаваць не будзе. З Польшы большы адсотак працаваць будзе, таму што не так ментальна мы далёкія. І таму
Вось такім міжнародным кансорцыям мы падышлі да гэтай справы, рэалізуючы ў 5 пілотных гарадах, то бок трэба разумець тое, што гэта 5 пілотных гарадоў, якія мы мусім і думаем тое, што гэты вопыт будзе мультыплікавацца на астатнія раённыя гарады, іншыя раёны. 5 гарадоў. Гэта Столін, Бабруйск, Столін, Воложин. Бабруйск, Воложин, Шчучын і Столбцы. І Столбцы. Чаму менавіта гэтыя гарады трапілі ў ваше поле зроку? Я не хочу показаться таким занудай, але ж такую кампанію цяжка было рабіць з кандычку. Да? То бок для нас паўстала пытанне, ну, якім чынам абіраць 5 гарадоў. Калі гэта пілот, да? То бок мы спрабуем гэта рабіць, то трэба было абраць, ну, напэўна, самыя лепшыя. Гарады самыя лепшыя? Ну так, самыя гатовыя. Гатовыя? Гатовыя ў якім сэнсе? Я якраз раскрыю зараз. І вось нашыя калегі з Цэнтра еўрапейскай трансфармацыі, то бок гэта сацыолагі, разумныя людзі, падышлі да гэтага пытання, то бок якія гарады больш гатовы. Яны падышлі, ацэньваючы 20 гарадоў, па двум такім комплексным параметрам. Першы параметр – гэта ўвогуле развітасць гарадскіх суб'ектаў. Пад суб'ектамі трэба разумець гэта і як грамадскія арганізацыі, сацыяльныя установы, прадстаўнікоў мясцовай улады, наколькі развіта ў них камунікацыя між імі, наколькі яны гатовы ўвогуле да інавацыйнай дзейнасці. То бок, ну, проста сысці з аднаго разумення планавання ў іншае. І гэтак далей. І другі комплексны параметр – гэта ўвогуле інфраструктура. Да? То бок, гэта наяўнасць безбар'ернага асяродку, наяўнасць сацыяльных паслугаў, сацыяльных установаў, тыя паслугі, якія аказваюць, да прыкладу, бізнес ці рознай канфесіі. І, скажем так, дадзеныя гэтага даследавання па 20 гарадах, ну, сказалі тое, што насамрэч нідзе, насамрэч няма такой вялікай развітасці і прям гатоўнасці да рэалізацыі кампаніі. І вось гэтыя гарады, акрамя Столбцаў, бо першапачаткова быў у нас у кампаніі «Лепель», яны былі абраны для таго, каб пілаціраваць увогуле гэты метад і атрымаць у выніку добры вопыт, які можна мультыплікаваць на іншыя раёны. То бок, гэта самыя лепшыя гарады з тых 20, які былі даследаваны, ну, сацыолагамі. Наколькі мясцовыя ўлады апынуліся гатовымі маральна і матэрыяльна, магчыма, да супрацоўніцтва? Ну, глядзіце, мясцовая ўлада ў большасці то і не адрознівалася ад тых людзей, прадстаўнікі мясцовай ўлады, тых людзей, якіх мы там зацікавілі, да? Наша задача была прыйсці ў горад, ну, то бок в большасці выпадкаў незразумелым для людзей, што такое НДА, што такое офіс, яшчэ нейкія палякі, яшчэ нейкія датчане, што такое, за слова не странное, кансорцыум. Нам трэба было пераўпэўніць людзей. І вось зараз пасля там форуму, у нефармальных гутарках з людзьмі, яны прызнаюцца, што мы на працягу 1,5-2 гадоў увогуле не разумелі, што вы ад нас хочаце і жадаеце. І нам трэба было пераўпэўніць, ну, увогуле уцягнуцца ў гэтую гісторыю. Ну, і мне падаецца, даволі па-беларуску людзі паглядзелі, не сказалі ні да, ні не, ну, вы стартуйце, мы паглядзім. Вось, ну, паглядзелі, і мясцовыя ўлады, безумоўна, уцягваліся ў працэс, але улічваючы, да прыкладу, занятасць заўжды намеснікаў, старшыні райвыканкама ці старшыні розных аддзелаў, то гэты працэс, на жаль, не набыў такога вельмі важнага і прыярытэтнага для іх працэсу. Таму што, зноўку, падобнага кшталту планавання, яно не ўключана ў дзяржаўную праграму, яно не з'яўляецца нейкім крытэрыем, паказчыкам перад абласным начальствам. А ўвогуле, ну, на маю суб'ектыўную думку, раённыя ўлады вельмі не маюць вялікага вопыту стратэгіраваць і ўвогуле планаваць адносна сваёй тэрыторыі. То есть планаванне, оно адбываецца дзесьці на ўзроўні аблвыканкаму. І трэба быць даволі проявляць дзевіянтнае павядзенне, бачыўшы вось гэтую магчымасць. У большасці выпадкаў раённыя ўлады бачылі ў гэтай кампаніі магчымасць вне бюджэта. То бок, я не раскрыю тайну, даводзіцца там планы, да прыкладу, да тэрытарыяльных цэнтраў адносна таго, што трэба прывлекаць дадатковыя рэсурсы, і знешняя дапамога, у тым ліку еўрапейскага звязу, з'яўляецца такой. Вось, і таму развінчаць вось гэты міт, ну, не хутчэй не міт, а развінчаць такую пазіцыю, як да некага дзядзькі з вялікім мехам грошу, нам таксама
трэба было гэта зрабіць, таму што мы не інфраструктурны праект, мы не прыходзім з вялікім мехам зноўку і не там будуем там кацельню ці робім безбар'ерны асяродак. У нас хутчэй пытанне планавання і змены падыходу да планавання. І што, выбачайце, што можа доўга кажу, зараз распрацаваны і будзе прыняты ў хуткім часе закон па правах інвалідаў і іх сацыяльнай інтэграцыі, ён так называецца, на жаль. І там будзе прадугледжаны, на мой погляд, адзін такі з інавацыйных увогуле метадаў супрацы з грамадзянскай супольнасцю, бо больш у іншых сферах няма такі саветы па правах людзей з інваліднасцю. Ну, падаецца, саветаў хапае, там саветы па дэмаграфіі, саветы там, не ведаю, па палітычных партыях, грамадскіх аб'яднаннях і гэтак далей. Але гэта будзе асобны савет, які прапісаны ў законе і будзе мець маніторынгавыя і кантралюючыя функцыі. А гэтага тыпу няма нідзе, ні ў адным савеце грамадскім. І вось наш вопыт, безумоўна, савет павінен нейкім чынам падыходзіць неяк метадалагічна да сваёй працы. Мне падаецца, што калі людзі ўсё ж такі зацікавяцца на месцах нашым вопытам, і мы робім захады для таго, каб іх зацікавіць, яны змогуць гэту метадалогію выкарыстоўваць у сваёй працы савета. І гэта дасць пры пэўным падыходзе вялікі ўнёсак у справе імплементацыі канвенцыі на мясцовым узроўні. Слухайце, мы пагутарылі пра тое, наколькі былі мясцовыя ўлады гатовыя да супрацоўніцтва з вамі, так? А зараз мне цікава, наколькі увогуле людзі з інваліднасцю таксама адгукнуліся вось на з'яўленне вашае там, вось як праходзіла іх і ваша супрацоўніцтва. Ну, глядзіце, улічваючы тое, што мы задэкларавалі вось гэты падыход, нічога для нас без нас, то бок нам кроў з носу, так, трэба было прыцягваць людзей з інваліднасцю, гэта мэта аўдыторыі нашай кампаніі. І заўжды існуе нейкі такі вось міт пра чалавека з інваліднасцю, то, што ён на ўсё гатовы, вы толькі запытайце яго, толькі падтрымайце. Насамрэч, у тых гарадах, якія мы знаходзімся, улічваючы там тое, што гэтыя гарады, акрамя Бабруйску, сельскагаспадарчыя, так, вялікая колькасць насельніцтва жыве ў вёсках, то тут людзі вельмі часта знаходзяцца у сітуацыі не той, каб выжывання, але ў сітуацыях забеспячэння сваіх побытавых патрэбаў. То бок, для таго, каб чалавеку з інваліднасцю выйсці на ўзровень планавання палітыкі, то яму трэба неяк забяспечыць сваё жыццё, да, у сваёй вёсцы, неяк дасягнуць там пытанняў працаўладкавання, пераўзайсці ось тыя стыгмы, тую самастыгматызацыю, якой чалавек з гэтага ж грамадства пераўзвесці, і потым выйсці на ўзровень нейкай грамадскай ці палітычнай дзейнасці. То разумееце, колькі там прыпонаў стаіць перад гэтым. І вельмі часта людзі з інваліднасцю, ўжо якія дасягнулі вось гэтай магчымасці, яны кажуць тое, што вось ёсць я прыклад. То бок вельмі мала людзей з інваліднасцю гатовыя на палітычны ўзровень выходзіць увогуле, палітычныя. Актывісткі, хутчэй. Ну так, таму што людзі з інваліднасцю гэта ж не людзі з іншай планеты. Яны ж у той жа культуры жывуць, як і ў Беларусі, то бок калі мы будзем там разглядаць нейкі іншы спектр там грамадскай дзейнасці, экалагічнай ці там праваабарончай, хаця таксама мы пра правы чалавека кажам, экалагічны, да прыкладу, там сацыяльныя праекты звязаныя там з краязнаўствам, да прыкладу, то там вы знойдзеце тую ж самую сітуацыю. Просто на інваліднасці, на тэматыкі з інваліднасцю гэта просто вельмі ярка так выражана. І то бок, да, безумоўна, было цяжка, але у кожным горадзе мы знаходзілі людзей, якія з'яўляліся хутчэй такімі прадстаўнікамі мэтавай аўдыторыі пры планаванні. То бок заўжды яны казалі свой водгук і давалі свой фідбэк адносна запланаванага. Мы мусім зараз перарвацца на невялікую паузу. Нагадаю, што госць сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё намеснік дырэктара офісу па правах людзей з інваліднасцю Міхаіл Мацкевіч. Не пераключайцеся.
Вітаю каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Завяршыўся візіт прэзідэнта Егіпта Абдэля Фатаха ас-Сісі ў Беларусі. Як перадае Белта, Александр Лукашенко асабіста правёў егіпецкага калегу ў аэрапорт. Абдель Фатах ас-Сісі адзначыў, што кіраўнік Беларусі асабіста праводзіць у яго аэрапорт у вельмі ранні час, ён крануты гэтым. Лукашенко ў адказ заявіў, што яму не складана. Я прывык у 5 гадзін падымацца, я чалавек вясковы, і перадаў прэзідэнту Егіпта гасцінцы, чорную ікру беларускай вытворчасці, клубніцы ды хлеб. У адміністрацыі Александра Лукашэнкі пацвердзілі Еўрарады, што кіраўніца адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова сапраўды размаўляла з удзельніцамі Пусі Райт, Вольгай Курачовай і Веранікай Нікульшынай. Не ведаю, наколькі адмянілі ці не адмянілі забарону на ўезд. Сутнасці размовы не ведаю, але тое, што размова адбылася, гэта дакладна, сказалі нам у адміністрацыі прэзідэнта, ды заявілі, што, магчыма, у хуткім часе адбудзецца заява з боку адміністрацыі. Я ж нагадаю, што удзельніцам Пусі Райт дазволілі ўезд у Беларусь, і пра гэта паведаміў раней кіраўнік дэпартамента па грамадзянстве і міграцыі Алексей Бягун. У 2018-м зафіксавана 16 зваротаў па міжнародным выкраданні дзяцей. Пра гэты факт заявіў Олег Слежаўскі, міністр юстыцыі, які выступаў у палаце прадстаўнікоў, прымаючы ў першым чытанні законапраект аб змяненні законаў па пытаннях грамадзянскіх аспектаў міжнароднага выкрадання дзяцей. Прыкладна ў 6 выпадках гаворка ішла пра вяртанне дзяцей у Беларусь. Астатнія выпадкі вяртання дзяцей у іншыя краіны. Цяпер пры разводзе супрацоўнікі ЗАГСа і суддзі абавязкова будуць інфармаваць мужа і жонку пра магчымасць кантрактаў з медыятарам. За такое новаўвядзенне прагаласавала сёння палата прадстаўнікоў. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еврорадио.FM. Працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне і мой сённяшні госць, намеснік дырэктара офісу па правах людзей з інваліднасцю Міхаіл Мацкевіч. Мы гаворым пра тое, што вось офіс нядаўна падвёў вынікі вялікай кампаніі «Повестка 50», і мы, уласна кажучы, сёння і абмяркоўваем, што гэта за кампанія і у чым яе асаблівасць. Вось мы ўжо з вами вызначылі, што такое «Повестка 50», якія гарады удзельнічалі ў гэтай кампаніі, так, як мясцовыя органы ўлады і мясцовыя ўвогуле людзі з інваліднасцю паставіліся да яе. Але што адбывалася у межах гэтай кампаніі, так што вы рабілі? Глядзіце, чырвонай лініяй для нас гэта было стварэнне планаў. І тут вельмі важна зазначыць тое, што вось тая метадалогія, 22 крокі, якую можна знайсці на нашым сайце deseret.org, яна прадугледжвала тое, што не мы не выступаем нейкімі як экспертамі, да, не прыходзім там на тэрыторыю і кажам, як трэба. Хаця, безумоўна, у нас думак хапае на гэты конт, мы ж, безумоўна, самыя разумнікі ў гэтым пытанні. Мы сыходзілі з той пазіцыі, што калі канвенцыя, тое, што я казаў, зазначае тое, што павінна быць інтэграцыя людзей з інваліднасцю праз гэтую інтэграцыю і рэалізацыю правоў свабоду, то менавіта мясцовыя людзі, сыходзячы з тых рэсурсаў, якія яны маюць, фінансавых, чалавечых, часовых, насамрэч лепей ведаюць, як дапамагчы ці інтэграваць, ці не парушаць, не дыскрымінаваць таго ці іншага чалавека з інваліднасцю. І то бок наша пазіцыя, тут хутчэй наша задача была фасілітаваць працэс і як заўгодна рознымі косвеннымі, да прыкладу, метадамі яго матываваць. Таму што людзі працавалі цалкам без грошаў. Это было з боку тэрытарыяльнага цэнтра, безумоўна, там людзі, якія працуюць на дзяржаўны заробак, ці грамадскія арганізацыі, якія таксама не атрымоўваюць нейкі заробкі, гэта было такі альтруістычны падыход, але вельмі амбіцыйны. І нам трэба было матываваць розных кшталтаў. Мы правялі конкурс міні-грантаў, то бок нашы дацкія калегі, а ў кожным раёне быў разыграны конкурс міні-грантаў, дзе людзі маглі атрымаць ад 5 до 8 тысяч еўра на рэалізацыю ўжо задуманага падчас гэтай кампаніі. То бок не толькі падумаць аб гэтым, а паспрабаваць рэалізаваць. То бок не толькі тэорыя, але і практыка. Так, безумоўна. І тут, безумоўна, трэба зазначыць, для большасці арганізацыяў гэта было ўвогуле першы вопыт праектнай дзейнасці, таму што гэта не часта сустракаецца, скажем так, у дзяржаўных, а яшчэ на раённым узроўні ўвогуле від дзейнасці як праектны.
Вось. І гэта было першы там вопыт увогуле некаторых сэнсе сутыкнення з праблемай. Вось у горадзе Бабруйску кожны раз зазначаю падчас роздуму, падчас гэтай сесіі стратэгічнага планавання, скажем так, роздуму стварэння гэтага плану, усе казалі, ось ёсць у нас праблема з працаўладкаваннем людзей з інваліднасцю. Але людзі, як выявілася, сыходзілі хутчэй з нейкага свайго усведамлення і бачання карціну свету, што ёсць нейкі злы наймальнік, дядька вообще бессердечны, а ёсць вось такія белыя добрыя людзі з інваліднасці, якія прагнуць працы. Яны сыходзілі хутчэй ад таго, што неяк так склалася вось гэты стэрэатып. І гэта прычым кажуць людзі, якія доўга працуюць. Ніякім чынам не хачу знізіць павагу да іх. Але дзякуючы гэтым двум праектам людзі даведаліся, аказваецца, сітуацыя не такая. Аказваецца, у Бабруйску ёсць браніраванне месцаў працоўных, да прыкладу, на Белшыне. Аказваецца, што людзі гатовы прымаць людзей з інваліднасцю не на ўсіх прадпрыемствах. Аказваецца, што не кожны чалавек з інваліднасцю хоча працаваць, таму што не бачыць у гэтым вялікага прыбытку, дадатку, да прыкладу, для сваёй пенсіі, і не бачыць каштоўнасці ў сацыяльнай інтэграцыі і працаўладкаванні. Як каштоўнасці чалавечага існавання. Ёсць, да прыкладу, проста нарматыўныя прабелы і забароны, якія уцяжарваюць гэты працэс працаўладкавання. То бок гэта дала магчымасць не толькі сыходзіць нейкіх сваіх разуменняў, але таксама і пакапацца. І, дзякуй Богу, пацаўладкавалі некалькі людзей і ўвогуле паднялі гэтую тэматыку хутчэй. Гэта як адзін з прыкладаў. То бок, паспрабаваўшы гэта, план становіцца больш дасканалы і ўжо заснаваны на вопыце, а не заснаваны на нейкіх нашых уяўленнях. Ці, да прыкладу, пытанне інклюзіўнай адукацыі ў школах. Я не з'яўляюся экспертам гэтай сферы, але там вельмі многа пытанняў. І іх адносна працы з настаўнікамі, адносна працы з бацькамі, якія маюць дзетак з інваліднасцю, і адносна працы з дзецьмі, якія без інваліднасцю, і працы з бацькамі дзяцей без інваліднасцю. То бок гэта такі мнагагранны працэс, і без спецыялізаванай адукацыі да гэтага ўвогуле цяжка падыходзіць. Да прыкладу, у Стоўбцах маіх родных, то людзі проста пабачыўшы, паразважаўшы ад гэтага, сказаць, не, лепш мы не будзем гэтага рабіць, каб не нарабіць праблемаў больш. Тут трэба хутчэй нам падвучыцца ці замаўляць дзесьці паслугі, ці казаць у Менск тое, што пачыналі перакваліфікацыю кадраў. То бок шукаць нейкія іншыя выхады. І гэта вось адна штука. У нас былі таксама навучальныя візіты ў Польшчу, у Данію. Вось у Даніі, да прыкладу, вельмі важным, мне падавалася, нашыя дацкія калегі падарбалі востраў Бархольм, там, дзе жыве 40 000 чалавек, а гэта прыблізна насельніцтва Стоўбцаў, Воложына, Шчучына, Столін, конечно, поболее раён, другі па колькасці. І людзі маглі паглядзець, знайсці дзесьці падабенства ў сваёй працы, дзесьці пабачыць, якім чынам наладжана планаванне палітыкі на раёнах звязаных. Вы возіліся таксама ў тым ліку і нейкія людзі з органаў улады? Так, прадстаўнікі органаў улады, некамерцыйныя арганізацыі, людзі з інваліднасцю, такія групы. Мы, безумоўна, рабілі рознага кшталту метадалагічныя працы, якія бачачы свой вопыт, перапрацоўвалі, каб гэты вопыт мог прыняцца беларускай глебай. Таму што вельмі трэба, можа, крок назад сказаць тое, што і ў Польшчы, і ў Даніі муніцыпалітэты ці мясцовыя органы ўлады маюць куды большасць улады. Маюць свае мясцовыя бюджэты, маюць абранае кіраўніцтва, рознага кшталту саветы, якія могуць удзельнічаць у паседжаннях савета. У Беларусі троху іная сістэма. Гэта не дрэнна, не добра, не тэма цяперашняга эфіру, але даволі вертыкальнае, жорсткае вертыкальнае кіраванне. І таму проста падыходзіць, там, дзе у гмінах, да прыкладу, польскіх гэты дакумент мясцовая павестка прымаўся як мясцовая стратэгія, то не так шмат вопыту прыняцця стратэгіі ў Беларусі раённымі ўладамі. І, да прыкладу,
у іншым еўрапейскім праекце, які падтрымліваюць еўрапейскім саюзам, валожанні, да прыкладу, распрацавалі падобнага кшталту павестку, але не распрацоўвалі не людзі, а там эксперты, так? І вось гэтую павестку, ну, спатрэбіўся год, каб мясцовы савет дэпутатаў яго прыняў. Ну, то бок, разумееце. І ён напісаны цяжкай моваю. Я не ведаю, там, кожны з нас, калі не мае юрыдычнай адукацыі, адкрывае нейкі закон, ну, вельмі часта не бачыць сябе. А наша задача напісаць гэты план, каб чалавек з інваліднасцю сам па сябе пабачыў. Ось. Окей. На вашу думку, вось, якія самыя галоўныя плюсы вось гэтай кампаніі? Ну, тое, што атрымалася зрабіць найперш. Ну, тут я магу быць нават аб'ектыўным, таму што у нас Цэнтр еўрапейскай трансфармацыі, які ладзіў там першаснае даследаванне гарадоў, ён праз 3 гады зладзіў, што па выніку атрымалася. Ёсць 3 такіх дадатных вынікі, якія не змянілі. Яны кажуць тое, што ва ўсіх гарадах ёсць цалкам змены ў камунікацыі. То бок, першыя разы, калі мы сустракаліся з людзьмі, яны кажуць, увогуле добра, што мы сабраліся. Таму што гэта нефармальны метад камунікацыі, нефармальны метад адукацыі. Гэта ўсё ж такі паніжэнне вось гэтай самацэнзуры, магчымасці абмяркоўваць праблемы. І гэта вось змяніла цалкам вось гэтую камунікацыю. То бок, цэнтральная раённая паліклініка, ЦКРАІР, тэрытарыяльныя цэнтры, грамадскія арганізацыі сталі в большай ступені камунікаваць і рабіць нешта разам. Рознага кшталту. І там тэрытарыяльныя цэнтры, да прыкладу, у Бабруйску і грамадскія арганізацыі наконца пабачылі адзін аднаго, таму што было, ну, многа, карацей, гэтых розных мітаў адносна дзейнасці адзін аднаго. Другое, тое, што ўвогуле тэмат правоў людзей з інваліднасцю падняўся, ну, на большы прыярытэт. Я не буду крывіць душой, ну, на жаль, у Беларусі працягваецца гэтая палітыка па астатачнаму прынцыпу. То бок, вось мы спачатку ўсё зробім, а вот тое, што застанецца, вось на справу людзей з інваліднасцю аддадзім. А лічыўшы тое, што ў Беларусі няма такого прынцыпу отраслевой ответственности, гэта значыць тое, што кожная інстытуцыя ці галіна там выканаўчай улады мае адказнасць перад недыскрымінацыяй. На гэта заўжды гэтая задача заўжды кладзецца на Міністэрства труда і сацыяльнай абароны, на ўпраўленне камітэта, а потым на тэрытарыяльны цэнтр. А ён не мае тэрытарыяльны цэнтр ніякіх механізмаў улады і прынуждзення да таго, ну, напрыклад, той жа безбар'ерны асяродак памяняць. І хутчэй тэрытарыяльны цэнтр, грамадскія арганізацыі атрымалі большы голас, і кожны ў інтэрв'ю практычна казаў тое, што нам ужо лягчэй пра гэта размаўляць. Трэці дадатны вынік аб тым, што ёсць увогуле змяненне разумення правоў людзей з інваліднасцю, таму што ось падаецца, я там з праваабарончага сектора, да, і наша арганізацыя называецца праваабарончая, да, офіс па правах людзей з інваліднасцю. Мы глядзім на пытанні інваліднасці праз прызму правоў чалавека. І хутчэй мы там падзяляем універсальнасць правоў чалавека і кажам пра іх агульную, не вылучаючы кагосьці асобна. Але ў большасці выпадку, што сацыяльныя супрацоўнікі, спецыялісты па сацыяльнай працы, грамадскія арганізацыі, мы бачым там нейкім міласэрным, да прыкладу, наратыве такім. То бок, бедны, нешчасны, трэба дапамагчы. І гэта не дрэнна, так патрэбна быць, таму што кожны чалавек павінен мець падтрымку. Але для нас вельмі важна, каб чалавек з інваліднасцю, ён павышаў сваю праваспасобнасць, правасуб'ектнасць. То бок, не быў аб'ектам, вакол каго будуецца інфраструктура, дапамога, яго ўжо і не пытаць, як яму лепей. А каб ён быў суб'ектам, быў раўнапраўным, і вось пра розныя падобнага кшталту захады павышаў гэтую людскасць, да, і павагу чалавечай годнасці. І гэта спачатку было не на відавок удзельнікаў кампаніі. І проста вельмі доўга трэба было паўтараць вельмі розныя рэчы з розных фокусаў, каб вось гэтая змена разумення атрымалася. Ну, шмат чаго ў нас не атрымалася, да прыкладу. Вельмі мы сыходзілі тое, што трэба казаць мясцовая супольнасць. Увогуле вялікае пытанне, ці існуе ў Беларусі мясцовая супольнасць. Бо, на мой пункт гледжання, мясцовая супольнасць гэта так ці інакш інстытуалізаваная, то бок маючы нейкі там
вораг гэта там абрання ці там будынак, там, ну, нешта тое, што вось можна сказаць, а гэта вось там, так? Гэта вось тыя людзі. Нешта інстытуталізаваныя аб'яднання жыхароў, якія маюць агульны інтарэс. Цяжка сказаць, ці з'явіліся там ну, пасля нашай кампаніі там мясцовыя супольнасці, якія маюць, ну, маюць яны агульны інтарэс, яны маюць павестку, ну, нейкую аб'яднаўчы дакумент. Ну, гэта трэба пытанне дыскусійнае. Вось. Але ў нас не пашэнціла уцягнуць у гэты працэс людзей з розных канфесій, то бок столені гэта там і пратэстанцкія, праваслаўныя, у меншай ступені каталіцкія, у шчучані каталіцкія, праваслаўныя, там у столбцах тое ж самае. Таму што, ну, па-першае, мы, напэўна, не ўмеем размаўляць на адной мове, а па-другое, тое, што людзі рэлігійныя, яны бачаць вось менавіта ў міласэрным такім падыходзе сваё служэнне, і, на мой погляд, не вельмі гатовыя пераходзіць да пытанняў фарміравання палітыкі і да пытання ўвогуле нейкіх іншых, ось гэта тое, што я казаў, суб'ектнасці, правасуб'ектнасці, да? То бок гэта троху іншы падыход, да? Я чалавек, скажем так, не веруючы, але чытаўшы Біблію, то разумею тое, што там заснавана. І гэта пытанне, гэта асобна ўвогуле тэма размовы. І у нас не атрымалася, ну, практычна не атрымалася там у некаторых гарадах там эпізодамі уцягнуць прадстаўнікоў бізнеса мясцовага, таму што людзі з бізнесу, то яны павінны мець, ну, разуменне, якім чынам хаця б доўгатэрмінова гэта можа быць, ну, неяк там выгадна, так? То бок у кожным горадзе, ну, акрамя Бабруйска, Бабруйск быў за вялікі горад, 8 падаецца па колькасці насельніцтва. Але ў вялікім горадзе ёсць 2-3 такіх мецэната, якія бачаць у сваім мецэнацтве вось такую дапамогу. І можна было б іх уцягваць, але ёсць розныя але. У нас не атрымалася, таму што ў нас няма нейкага яснага запыту і прапановы. І гэта вось пытанне хутчэй для будучых людзей, якія будуць рэалізоўваць, і да нас таксама, якім чынам падыходзіць да планавання мясцовага, каб уцягваць бізнес. Трэба нешта, вось нейкія інструменты, разумення, якім чынам будзе выгадна ўзаемна. Слухайте, у нас 2 хвіліны застаецца. Вось завяршылася кампанія, так? Все там запланавана і так далей. А што далей? Што далей? Ну, глядзіце, у любым выпадку мы можам, ось як офіс, да, там далі працягваць, ось быць такімі патрыархамі гэтага ўсяго, але ну, не можа гэта працягвацца доўга, да, таму што мы будзем, тады гэтыя павесткі не для гарадоў, а для нас. І таму ў пэўнай ступені, і мы гэта прагаворвалі, гэтыя павесткі павінны быць далей рэалізованы самімі людзьмі. З нашай падтрымкай міжнароднага кансорцыума і так далей. Але, тыпу, мы павінны ўжо быць раўнапраўнымі чальцамі. Безумоўна, гэта павінна быць заклапочанасць мясцовай улады, і тут, ну, ёсць пытанні. І трэцяе, так ці наш, ось пасля гэтага вопыту міні-гранцінга, гэта зараз самы просты, на жаль, спосаб. Людзі і арганізацыі пачынаюць шукаць іностранную безвозмездную помощь для рэалізацыі задуманага. На жаль, як мы так ці інакш хацелі запланаваць крыніцы фінансавання, мясцовыя органы ўлады пакуль што не гатовыя фінансаваць, да прыкладу, напрамкі з свайго мясцовага бюджэту нейкую некамерцыйную арганізацыю, якая сказала, што мы будзем гэта рабіць. Але гэта вось пытанне зноўку метадалогіі да гэтай кніжкі, якую можна знайсці на нашым сайце, якім чынам проста падыходзіць да гэтага, ну, улічваючы беларускі аспект і беларускую спецыфіку планавання расходавання дзяржаўных грошаў. Добра, дзякуй вялікі, Міхаіл. Я нагадаю, што госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стаў намеснік дырэктара Офісу па правах людзей з інваліднасцю Міхаіл Мацкевіч, і мы размаўлялі сёння пра завяршэнне кампаніі «Павестка 50». Нас можна глядзець у сацыяльных сетках, і наш відэастрым яшчэ можна пераглядзець, хто не падпішыўся. Дзякуй вялікі.
Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.